Гэты магнат, безумоўна, адзін з самых вядомых дзяржаўных дзеячаў за ўсю гісторыю нашай радзімы. Ягонае жыццё – прыклад служэння сваёй зямлі, самаадданнасці і патрыятызму, і самаахвярнасці, рэдкай з'явы для тагачасных магнатаў. Леў Сапега, ну, вялікі чалавек, вялікі патрыёт. Ён мяняў рэлігію, але заўсёды заставаўся патрыётам, патрыётам Беларусі, беларускай мовы, якая тады называлася русінскай. Чалавек хіба найбольш вядомы з тых дзеячоў, з таго шэрагу выбітных дзеячоў, той эпохі найбольш вядомы ў Беларусі. Атрымаўшы адукацыю спачатку ў нясвіцкай школе Мікалая Радзівіла Чорнага, а потым у Лейпцыгскім універсітэце, малады магнат Лев Сапега у 1580 годзе паступае на службу пісарам да караля і вялікага князя. Але не пяро, а меч даводзіцца юнаку спачатку ўзяць у рукі. Ён удзельнічае ў паходзе супраць маскоўшчыны, падчас якога сам Стэфан Баторы адзначае мужнасць Сапегі ў бітвах пад Псковам. У 1581 годзе Леў Сапега становіцца вялікім пісарам літоўскім. Менавіта падчас працы ў дзяржаўнай канцелярыі магнат становіцца сапраўдным палітыкам. А дапамагае яму ў гэтым канцлер княства Астафей Валовіч. Неўзабаве магната чакала новае сур'ёзнае выпрабаванне. Ён быў накіраваны ў Масковію, каб пасля смерці Івана Жахлівага пацвердзіць падпісанае раней мірнае пагадненне. За сваёй місіяй Леў Сапега справіўся выдатна, праявіўшы выключныя дыпламатычныя здольнасці. Таму і вярнуўся на радзіму ўжо не пісарам, а пад канцлерам Вялікага княства Літоўскага. Сапега, можна сказаць, быў спецыялістам па ўсходу. Неаднойчы выконваў вельмі важныя дыпламатычныя місіі ў маскоўскай дзяржаве. Ён быў тонкім дыпламатам, акрамя іншага. Я лічу, што трэба для дыпламатаў спецыяльна ў Беларусі вызначыць ордэн Сапегі. Выключную ролю Лев Сапега адыграў і пры стварэнні аднаго з самых важных прававых дакументаў у нашай гісторыі – трэцяга статута Вялікага княства. У свае часы над ім паспяхова працавалі і Мікалай Радзівіл Руды, і Астафей Валовіч. Але менавіта Леў Сапега завяршыў агульную рэдакцыю статута, напісаў прадмовы і падрыхтаваў яго для друку. Але падрыхтаваць статут – гэта толькі палова справы. У межах Рэчы Паспалітай неабходна, каб не толькі магнаты княства, але і польскі бок зацвердзіў гэты прававы акт. А улічваючы тое, што статут фактычна не згадваў ні адно з палажэнняў Люблінскай уніі 1569 года, зрабіць гэта было вельмі цяжка. Але вельмі цяжка гэта не значыць немагчыма. І тут таксама адна з выключных роляў належыць палітычнаму таленту Льва Сапегі. У гэты час пасля смерці Стэфана Баторыя вяліся спрэчкі наконт новага манарха. Польскі бок прапаноўваў кандыдатуру шведскага каралевіча Жахімонта Вазы. І магнаты княства пагадзіліся, але пры безумоўнай умове ратыфікацыі статута. Статут, які ён рэдагаваў, літоўскі статут, скасоўваў многія палажэнні Люблінскай уніі. Пра статут, власна, захоўвалася вот гэта адметнасць, дзяржаўная незалежнасць у значнай ступені Вялікага княства Літоўскага. Дваццаць студзеня 1588 года новы кароль і вялікі князь Жагімон III Ваза зацвярджае статут Вялікага княства Літоўскага ў яго трэцяй рэдакцыі. Лев Сапега застаўся ў нашай гісторыі не толькі як выдатны палітак, як таленавіты вялікі гетман, але і як выдатны мецэнат.
які падтрымліваў мастакоў, пісьменнікаў. Лев Сапега спрыяў развіццю беларускага кнігадрукавання. Ён сам быў вялікім аматарам кнігі і сабраў у родавым палацы ў Ружанах адну з самых багатых у дзяржаве бібліятэк. Безумоўна, нельга не згадаць і тое, што рупнасцю канцлера Льва Сапегі былі ўпарадкаваны і перапісаныя сотні тамоў літоўскай метрыкі архіву Вялікага княства. У 1600 годзе канцлер Лев Сапега зноў едзе ў Маскву, на гэты раз дамаўляцца з Барысам Гадуновым, і зноў вяртаецца з поспехам. А яшчэ праз 18 гадоў будзе ўдзельнічаць у вядомых дзявулінскіх перамовах, што ўмернуць у склад Вялікага княства смаленскія і чарнігаўскія землі. Але радзіму чакае новае выпрабаванне. Доўгая вайна супраць Швецыі, што цалкам спустошыла дзяржаўную казну. У такой цяжкай сітуацыі Лев Сапега без сумневу ставіць дзяржаўныя патрэбы вышэй уласных. Магнат ахвяруе амаль усю сваю маёмасць на ўтрыманне войска. Дарэчы, адзін з тагачасных літаратараў, паэт 16-го стагоддзя Андрэй Рымша у панегірыку на герб вялікага канцлера Сапегі пісаў: «При которых с оружием конный воин стоит, знаком того ишься, з их ни один не боить, служить своим сподаром ку кождой потребе, не литуючи скарбов, ни самого себе». Коли громадянин почти выслужит своей айчине непорушно, веру, что славы своей не может зменшить, справедливая потомность кожному отдасть належную плату. Это словы самого великого канцлера и великого гетмана. На схиле своих дзён Лев Сапега щедро одарил храмы, фундаваныя ягонымі продкамі, і знайшоў свой апошній спачын у адным з іх касцёле святого Міхала у Вільні. Выдатных асобаў у нашай гісторыі шмат, але і сярод іх Лев Сапега стаіць асобна. Бо калі астатнія былі годнымі сынамі сваёй айчыны, дык ён яе бацькам і збаўцам.